Припинок. Завод газаапарат. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Універсітэт. Припинок. Універсітэт. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Гогаля. Припинок. Гогаля. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Бульвар касманаўтаў. Паважаныя пасажыры, не забывайце своечасова аплачваць праезд. Разавыя праязныя білеты можна набыць у вадзіцеля. Продаж ажыццяўляецца толькі на прыпынках. Падчас кантролю продаж не праводзіцца. Припинок. Бульвар касманаўтаў. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Опра. Припинок. Опра. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Цэнтр маладзёжнай творчасці. Припинок. Цэнтр маладзёжнай творчасці. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Тэхнічны універсітэт. Припинок. Тэхнічны універсітэт. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Гузнянская. Припинок. Гузнянская. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Сарэчны. Припинок. Сарэчны. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Пугачова. Припинок. Пугачова. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Садоўніцкае таварыства «Сябры». Припинок. Садоўніцкае таварыства «Сябры». Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Садоўніцкае таварыства «Пярозка». Припинок. Садоўніцкае таварыства «Пярозка». Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Садоўніцкае таварыства «Флора». Припинок. Садоўніцкае таварыства «Флора». Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Садовое таварыства «Сігнал». Припинок. Садовое таварыства «Сігнал». Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Садоўніцкае таварыства Содружнасць. Припинок. Садоўніцкае таварыства Содружнасць. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Садоўніцкае таварыства «Вясёлка». Канцавы прыпынак. Падрыхтуйце праязныя дакументы для кантролю. Выхад будзе праводзіцца праз пярэднія дзверы. Припинок. Садоўніцкае таварыства «Вясёлка». Канцавы прыпынак.